Што вядома пра начны выбух на Гомельшчыне? Якая трагедыя здарылася пад Лунінцам, а таксама якога чыноўніка сілавікі забралі проста з працоўнага кабінета? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Начныя выбухі ў Гомельскай вобласці. Каля першай гадзіны ночы жыхары Мазыра чулі гукі моцнага выбуху. Незадоўга да гэтага праект «Беларускі гаюн» пісаў, што расійскі дрон-шахет якраз падлятае да Мазыра і знаходзіцца ў 6 кіламетрах ад горада. Вядома, што беларуская вайсковая авіяцыя ў неба не падымалася, таму хутчэй за ўсё дрон збіла супрацьпаветраная абарона. Журналісты Еўрарадыё адразу ноччу патэлефанавалі ў аператыўна-дзяжурную службу мазырскай міліцыі. Там іх супакоілі, што ўсё ў парадку і ўсё пад кантролем, але тлумачыць, што гэта быў за выбух, не захацелі. Яшчэ адзін міліцыянт, да якога дазваніліся журналісты, увогуле адмовіўся даваць тлумачэнні. Сёння ж ані вайскоўцы, ані прапаганда, ані Лукашенка пра збіццё дрона таксама не сказалі ні слова, але дзяржаўны памежны камітэт пацвердзіў ранейшыя страшныя лічбы, паведаміўшы, што за мінулы год каля мяжы Беларусі з Украінай зафіксавалі прыкладна 350 беспілотнікаў. Праўда, па інфармацыі беларускага гаюна, гэтая лічба яшчэ большая. 395 беспілотнікаў, 10 з якіх былі збітыя альбо ўпалі самі. Цяпер жа, паводле звестак беларускага гаюна, у ноч на 29 студзеня было зафіксавана як мінімум 9 заходаў расійскіх дронаў-камікадзе ў Беларусь. Дроны рухаліся курсам на Лоеў, на Роўлю, Мазыр, Гомель і заходзілі ў так званы беларускі калідор. Гэта звязана з чарговым страшным абстрэлам, бо гэтай жа ноччу расіяне зладзілі маштабную атаку шахедамі. Білі па Кіеўскай вобласці, Харкаве і Чарнігаве. Страшная бяда адбылася ў Докшыцах. Там пайшла з жыцця 15гадовая школьніца. Па чутках гэта было самагубства, прычым, як кажуць, дзяўчына нават пакінула запіску. Там яна напісала, што прычынай сталі здзекі з яе ў школе. Вядома, што дзяўчына вучылася ў 9 класе мясцовай школы нумар 2 і была выдатніцай. Трагедыя адбылася ў Лунініцкім раёне. У аграгарадку Бастынь маладая мама выйшла па справах на двор, пакінуўшы ў доме траіх сваіх малых, узростам ад года і да 5. Праз нейкі час да яе прыбеглі старэйшыя дзеці з крыкамі «Пажар». На той момант полымя ўжо ахапіла дом, і жанчына не змагла выратаваць адтуль сваю гадавалую дачку. Малая загінула. Цяпер справай займаюцца эксперты і следчыя, але па папярэдняй версіі прычынай узгарання сталі дзіцячыя забаўкі з агнём. Яшчэ 2 смяротныя пажары адбыліся ў Гродзенскай вобласці. У Ашмянах гарэла кватэра, дзе загінуў 79гадовы пенсіянер, а 66гадовы мужчына загінуў у агні ў Лідскім раёне. У абодвух выпадках мужчыны мелі праблемы з алкаголем, і прычынай бяды хутчэй за ўсё стала неасцярожнасць пры курэнні. Страшная гісторыя з Мінска. У пачатку снежня ў міліцыю прыйшоў мужчына, які папрасіў дапамогі. Ён расказаў, што нядаўна купіў кватэру, але яе былыя ўладальнікі зніклі і перасталі выходзіць на сувязь, а ў самой кватэры знутры замкнёныя дзверы і трапіць туды немагчыма. Разам з міліцыяй дзверы ў памяшканні ўзламалі і ўбачылі жудасную карціну. Проста ў кватэры ляжалі двое нежывых мужчын, прычым целы былі ўжо ў стадыі гніласных змяненняў. Аказалася, што гэта быў былы ўладальнік жылля і яго сябар. Падобна, што яны вырашылі адсвяткаваць удачную здзелку, і для гэтага яны купілі наркатычныя рэчывы, ужылі іх і загінулі. Прычым ва ўнутраных органах загінулых эксперты знайшлі цэлы букет розных забароненых рэчываў, ад псіхатропаў і да лекавых сродкаў. Рэзкі адказ чыноўніка пенсіянерам. На прыём да старшыні Мінгарсавета Артёма Цурана прыйшоў немалады грамадзянін, які прапанаваў зрабіць ільготны праезд у грамадскім транспарце для пажылых беларусаў, ну альбо хаця б разглядаць такую ільготу ў індывідуальным парадку. Старшыня Мінгарсавета адказаў, што дзейны тарыф і так з'яўляецца ільготным. Маўляў, пасажыр аплачвае менш за трэць, а астатняе кампенсуе гарадскі бюджэт. Сёння ў Мінску праезд у наземным грамадскім транспарце каштуе 85 копеек, а ў метро 90. Чыноўнік падкрэслівае, што льготы магчымыя толькі калі гэты транспарт стане самаакупным, як, напрыклад, таксі. Але, кажа Артём Цуран, тады квіток на праезд павінен каштаваць каля 3 рублёў. Сілавікі забралі чыноўніка і дырэктара проста з працы. Кіраўніка рэчыцкага мітызнага завода Віктара Самончыка вывелі з кабінета ў наручніках. Пра гэта паведаміла выданне «Флагшток». Самончык правёў на пасадзе дырэктара 13 гадоў, але што стала прычынай яго арышту, пакуль невядома. У калектыве мяркуюць, што затрыманне адбылося па палітычных прычынах. Маўляў, кіраўнік недастаткова актыўна ачышчаў завод ад іншадумцаў. Да таго ж, апошнім часам на заводзе былі затрыманыя некалькі кіраўнікоў паводле экстрэмісцкіх артыкулаў адміністрацыйнага кодекса, але ж падкрэслім, што гэта пакуль толькі чуткі.
Мільёны на смерць альбо санкцыі не праблема. Як беларуская дзяржава дапамагае расіянам у вайне. Журналісты беларускага расследавальніцкага цэнтра выпусцілі вялікі матэрыял пра мінскі інтэграл. Прадукцыю гэтага прадпрыемства выкарыстоўвае расійская вайсковая прамысловасць для стварэння ракет і высокадакладнага ўзбраення. Калі коротка, то заходнія санкцыі мусілі спыніць доступ Расіі да тэхналогій і матэрыялаў, патрэбных для такой вытворчасці. На справе жа, калі не ўсе, то некаторыя такія санкцыі абыходзяцца, і Беларусь мае да гэтага непасрэднае дачыненне. Цяпер менавіта мікрасхемы мінскага інтэграла ставяць на ракеты, якія ляцяць ва ўкраіну. Гэты страшны бізнес прыносіць лукашэнкаўцам вялікія грошы. З сакавіка 22 да чэрвеня 24 года інтэграл паставіў у Расійскую Федэрацыю больш за 6 мільёнаў мікрасхем на суму большую за 130 мільёнаў даляраў. Для параўнання, агульны аб'ём паставак беларускіх мікрасхем у Расію за гэты час склаў крыху больш за 165 мільёнаў даляраў. Гэта значыць, што інтэграл забяспечыў 80% ад іх. З пачатку паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне даходы інтэграла выраслі ў разы. У 23 годзе чысты прыбытак прадпрыемства павялічыўся больш чым у 11 разоў у параўнанні з 22 годам, амаль да 150 мільёнаў беларускіх рублёў. Гэта каля 50 мільёнаў даляраў і ажно ў 40 разоў больш, чым прыбытак за апошні мірны 21 год. Прычым вырабляецца інтэгралаўскі тавар з заходняй сыравіны і на заходнім абсталяванні, але ж на продаж такіх тавараў у Беларусь таксама накладзеныя санкцыі. Аказалася, што іх паспяхова абыходзяць праз фірмы-пракладкі. Напрыклад, на такой кампаніі, зарэгістраванай у Казахстане, афіцыйна аформлены ўсяго адзін работнік. Прычым выкарыстанне схем па абыходу санкцый ніхто асабліва і не хавае. Журналісты патэлефанавалі прадстаўнікам кампаніі-пасярэднікаў, прадставіўшыся кліентамі. У адказ пачулі, што санкцыёнка сёння зусім не праблема. Возим. Если это быстро будет, я думаю, что эту проблему не возникнет. Санкционка тоже не проблема. Сейчас, в принципе, так как мы сельхоззапчасти возим, сейчас 95% запчастей санкционные. Там уже, наверное, ничего и не осталось того, что можно беспроблемно завести. Поэтому, санкционку возим. Скандал адбыўся ў мінскай школе. Вучня не адпусцілі з урокаў і ўсё скончылася бальніцай і аперацыяй. Васьмікласнік сталічнай школы нумар 53 адчуў боль у жываце, але класная кіраўніца не адпусціла яго дадому, а школьная медсястра, да якой звярнуўся вучань, агледзела яго жывот, але не вымерала тэмпературу. У выніку медсястра дала хлопцу 5 таблетак актываванага вуглю і адправіла назад на заняткі. Толькі пасля урокаў юнак пайшоў у паліклініку, дзе яму хутка паставілі дыягназ – востры апендыцыт, і ў той жа дзень клалі на аперацыю. Абураная мама хлопца цяпер звярнулася і ў школу, і ў мясцовы аддзел адукацыі за тлумачэннямі. Ёй адказалі, што вінаватых ужо пакаралі, а канкрэтней настаўніцы выпісалі заўвагу. Беларускаму бізнесмену пагражае гіганцкі тэрмін па 3 палітычных артыкулах. Олегу Самародскаму 61 год, і ўсё жыццё ён займаўся бізнесам. Ён быў кіраўніком фірмы «Уладкас», якая займалася вырошчваннем гародніны, насення і расады, а таксама Самародскі быў дырэктарам фірмы «Белбаскетліт», якая вырабляе драўляную тару і іншыя рэчы з дрэва ў Гродзенскай вобласці. Суд над ім пачнецца 6 лютага ў мінскім гарадскім судзе. Мужчыну вінавацяць ажно па 3 артыкулах. Гэта удзел у экстрэмісцкім фарміраванні, заклікі да дзеянняў, якія наносяць шкоду Беларусі, і распальванне варожасці. Абставіны справы невядомыя, але мужчына можа атрымаць ажно да 12 гадоў калоніі. Як выглядае і колькі каштуе самая танная кватэра ў Мінску? Пытанне куплі жылля ў беларускай сталіцы заўсёды стаяла востра, бо цэны значна адрозніваюцца ад абласных цэнтраў, не кажучы ўжо пра раённыя. Але ж і ў Мінску можна купіць кватэру па коштах умоўнага Бабруйска, але ёсць нюансы. Такое жыллё знаходзіцца ў Сталінцы 53-го года пабудовы. Гэта аднапакаёўка плошчай у 34 квадратных метры. Прычым знаходзіцца яна фактычна ў падвале, але ў аб'яве выкарыстоўваюць фармулёўку на паўцокальны паверх. Штука ў тым, што вокны кватэры размяшчаюцца прыблізна на ўзроўні зямлі. Унутры таксама далёка не шыкоўны рамонт. Просяць за такую кватэру 44 700 даляраў па курсу. Гадзіннікавы завод «Луч» выпусціў новую калекцыю, прысвечаную слуцкім паясам. Агулам прадстаўлена 5 мадэляў. Кожная выходзіць са скуранымі папружкамі, якія упрыгожаныя арыгінальнымі ўзорамі. Да іх прыкладаюцца і зменныя шаўковыя шалікі, выкананыя ў падобным стылі. Выглядае сімпатычна, але каштуе нямала. За такі гадзіннік просяць 419 рублёў.
А ў Бабруйску 17гадовы падлетак не хацеў залежаць ад бацькоў і прыдумаў спосаб заробку. Цяпер хлопец знаходзіцца ў турме. Малады чалавек вырашыў зарабіць разводам беларусаў. Напрыклад, ён пісаў паведамленні з фэйкавага аккаунта ад імя менеджера вядомай онлайн-латарэі. Юнак расказваў людзям, што іх чакае буйны выйгрыш, але каб яго атрымаць, трэба спачатку перавесці грошы на нейкі спецыяльны рахунак. Усё скончылася тым, што юнака затрымала міліцыя. Агулам ён паспеў падмануць каля 30 чалавек, зарабіўшы такім чынам больш за 17 000 рублёў. Цяпер хлопец знаходзіцца ў СІЗА. Яго чакаюць крыміналкі за махлярства і крадзеж, а пасля суд. Гора махляру пагражае ад 2 і да 7 гадоў калоніі. Незалежны назіральнік на выбарах Лукашэнкі аказаўся вядомым маргіналам. Гаворка ідзе пра літоўца Эдыкаса Ягелавічуса, якога беларуская прапаганда з гонарам прадставіла як незалежнага назіральніка на галасаванні. У сваю чаргу Ягелавічус пахваліў беларускія выбары за тое, што яны праходзяць у атмасферы свята. Маўляў, на участках ёсць і буфет, і артысты, ну і проста прыгажосць. Праўда, высветлілася, што на радзіме гэтага персанажа даўно шукаюць па сур'ёзным падазрэнні у дзейнасці супраць дзяржавы. Ягелавічус даўні прыхільнік рускага свету. Раней ён таксама быў назіральнікам на арганізаваным Расіяй псеўдарэферэндуме, які праходзіў на акупаваных тэрыторыях Украіны. Акрамя таго, Ягелавічус быў паплечнікам сумна вядомага Альгірдаса Палецкіса, якога асудзілі за шпіянаж на карысць Расіі. А ў Мінску пасля выбараў будуць судзіць як мінімум 3 беларусаў. Усё гэта адміністрацыйныя працэсы, то бок людзям пагражае штраф да 15 базавых. Што канкрэтна зрабілі гэтыя людзі, невядома, але магчыма, што справы могуць быць звязаныя з фотаздымкамі бюлетэняў, бо пасля 2020 года ўлады афіцыйна забаранілі іх здымаць і публікаваць. Смяротная рыбалка. У Рагачоўскім раёне мужчына пайшоў на мясцовую сажалку і знік. Сваякі знайшлі толькі пустую лодку. Пазней адшукалі і рыбака. Яго цела было ў 20 метрах ад берага. Вядома, што мужчына быў без ратавальнай камізэлькі, але ці няма ў гэтай гісторыі крымінала, цяпер разбіраюцца следчыя. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.